У бабулі. Яшчэ і пеўні не спявалі, а ты ўжо на нагах, завіхаешся ля печы, варыш ежу ў чыгунках. То ідзеш даіць карову, то бяжыш карміць курэй, і адкуль бярэш здароўе для сваіх худых плячэй? Ах, бабуля, дарагая, колькі ўжо прайшло гадоў, ну а я ўсё ж памятаю пах духмяных пірагоў. Памятаю, як перад святам удзвюх з матуляю маёй завіхаліся, як пчолы, вы над дзежаю з мукой. Малака падліваеш, п'еш ты яйкі, сыплеш мак, і вось хату напаўняе ваніліну водар пах. Калі цеста ўжо паспела, дрожжы паднялі яго, і бярэш яго ты смела і нясеш на агонь. Час прайшоў. Пірог духмяны, шчырым сэрцам і цяплом вамі быў прыгатаваны, елі мы ўсе з малаком. І прасілі яшчэ болей. Падыльеш ты малака, і, наеўшыся ў волю, мы ішлі прэч ад стала. Размяшчаліся на печы, голаў звесіўшы ўніз, і глядзелі, як прадзеш ты, хросны чэш ці так сядзіш. Успаміны рэжуць сэрца, дзён даўно ўжо былых, і не грэемся на печы, дом старэнькі твой прыціх, сіратой стаіць на ўзгорку, хлеў пусты і сад зарос, на яго глядзець мне горка, не стрымаю нават слёз.